дзедка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадкоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьмуць. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню 2 гадок, дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю, дзед тут бабе кажа. Ты паможаш так каню, як хваробе кашель. Эх ты, ёлупень стары, баба дзеда лае. Стой жа тут, хоць ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі, а коня як чорт панёс. Где ўзяліся ногі?